Літаратурнае свята «Полацкія сустрэчы» распачалося ў будынку полацкага калегіума. Пра яго мы раскажам сёння ў 4-м выпуску дзённікаў дня горада. У актавай зале Полацкага дзяржаўнага універсітэта сабраліся людзі неабыякавыя да мастацтва слова. Мерапрыемства, ініцыяванае універсітэтам і арганізаванае выдавецкім домам «Звезда», адкрыў ганаровы грамадзянін Полацка пісьменнік Навум Гальфяровіч. Горад Полацк належыць усёй Беларусі, і не толькі Беларусі. Але ў першую чаргу усёй Беларусі, таму што Полацк – гэта калыска беларускай культуры. Полацк – гэта калыска беларускай дзяржаўнасці. І менавіта вось гэты горад, наш горад, яшчэ раз паўтаруся, наш горад, не толькі тых, хто жыве і працуе тут, ён стаў падмуркам того высокага духу, той высокай памкнёнасці, якая ёсць сёння у нашай краіне, якая завецца Беларусь. Навум Яковлевич распавёў пра сустрэчы, якія адбываюцца падчас гэтага свята. Пісьменнік, ураджэнец Полацка, звярнуў увагу, што яны прысвечаны высокаму служэнню беларускай культуры і літаратуры. Менавіта Полацк даў свету выдатных літаратараў, выдатных асветнікаў. І таму, канешне, вот такія вот сустрэчы, яны патрэбны, магчыма, не толькі для палачан, яны патрэбны нават для тых людзей, якія прыязджаюць, якія, можа быць, упершыню ў Полацку сярод літаратараў. Таму задача стаяла не столькі землякоў запрасіць сюды, а запрасіць сюды людзей, якія мараць пра Полацк, думаюць пра Полацк, якія пісалі пра Полацк і пішуць пра Полацк. Любоў да Полацка стала чырвонай ніткай, якой было прасякнута ўсё літаратурнае свята. Галоўны рэдактар штотыднёвіка літаратуры і мастацтва Тацяна Сівец прызналася, што лічыць Полацк сваім горадам. Кожны раз, калі я прыязджаў у Полацк, уже, здаецца, ўсё бачу, ўжо там, можа, 10-й раз, і Навум Яковлевич экскурсію уже не першы раз праводзіць, але кожны раз нешта новае. І калі ўчора мы хадзілі у атачэнні двух ганаровых грамадзян, Алеся Ануфрыевіча, Навума Яковлевича па Полацку, зноў яны нешта новае прыгадалі, зноў па-іншаму прымусілі зірнуць на гэты горад. На адкрыцці выступіў пісьменнік, удзельнік Вялікай Адчыннай вайны Алесь Савіцкі. Ён нарадзіўся і жыў у Полацку, працаваў тады яшчэ абласной полацкай газеце. Алесь Ануфрыевіч выказаў меркаванне, што адным з галоўных скарбаў людзей ёсць памяць, якая можа перадавацца праз друкаванае слова ў газетах, часопісах і, канешне, кнігах. Сёння Полацк стае ў сваёй велічыні, у вялікай велічыні, як горад, бацька беларускіх гарадоў. Горад, які парадзіў славутыя імёны. Горад, які парадзіў сёння новае пакаленне, частка якой сабралася тут сёння ў гэтай зале і слухае і паэтаў, і празаікаў, і слухае віншаванне депутатаў народных з падзякай, любоўю, з прызнальнасцю да таго, што было. Прывітальнае слова ад дэпутата Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Наталлі Гуйвік зачытаў яе памочнік Александр Сяліцкі. Полацкая земля мае багатыя традыцыі, звязаныя з нашай гісторыяй, літаратурай і ўвогуле культурай. На Полаччыне заўсёды шанавалася мастацкае слова, якое звязана з выхаваннем патрыятызму, высокага духу чалавека. Самы старажытны горад Беларусі даў свету вялікіх мысляроў і асветнікаў, выдатных літаратараў і краязнаўцаў. Тут несла светач духоўнасці святая прападобная Ефрасіня Полацкая. З Полацкам звязаны імёны славянскага першадрукара Францыска Скарыны, паэта і мысліцеля Сімеона Полацкага, пісьменніка-гуманіста Яна Баршчэўскага і іншых выдатных волатаў духа. Падчас літаратурнага свята ў навучальных установах, музеях і бібліятэках Полацка прайшлі творчыя сустрэчы з удзельнікамі свята і праекта «Слова яднае народы», паэтамі, празаікамі, выдаўцамі і навукоўцамі, а таксама прэзентацыі кніг і іншыя літаратурныя мерапрыемствы. У наступным выпуску нашага праекта мы раскажам пра акцыю «Бібліяноч».